Аўторак 20 жніўня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенка і вось галоўнае на гэты час. Праваабаронцам вясны стала вядома пра палітвязняў, якія цягам апошніх сотняў выйшлі на волю па памілванні. Праваабаронцы захоўваюць інфармацыйную цішыню дзеля бяспекі вязняў, таму пакуль не публікуюць колькасці такіх вязняў і прозвішчаў гэтых людзей. Інфармацыя пра іншых вызваленых правяраецца. Падрабязнасці ў вечаровым выданні «Аб'ектыву». Рэжысёр Андрэй Гнёт не здабыў міжнароднай падтрымкі напярэдадні разгляду скаргі на рашэнне аб экстрадыцыі. Паводле беларуса, Еўрапейскі суд правоў чалавека трэці раз адмовіў яму ў абароне ад выдачы лукашэнкаўскім уладам. ЕСПЧ лічыць такі запыт заўчасным. Ён можа змяніць сваё рашэнне, але пасля сербскага суда, які будзе апошнім і канчатковым. Так Андрэй напісаў на сваёй старонцы ў Фэйсбуку. Гэта адбылося за тыдзень да разгляду ягонай скаргі ў апеляцыйным судзе Белграду на рашэнне аб экстрадыцыі ў Беларусь. Гнёт адзначыў, што цяпер яму трэба падключаць яшчэ больш юрыдычных рэсурсаў унутры Сербіі. Паводле сузаснавальніка фондаў «Байхелп» і «Байсол» Алексея Лявончыка, можа стацца так, што суд адхіліць апеляцыю Гнёта і літаральна праз некалькі гадзінаў яго дэпартуюць у Беларусь. У сваю чаргу прадстаўнікі Еўрапейскага суда правоў чалавека проста не паспеюць нічога зрабіць. Еўрапейскі звяз сёлета запусціць новую сістэму рэгістрацыі ўезду і выезду на сваю тэрыторыю. Новаўвядзенне пачне дзеяць 10 лістапада, ды закране і беларусаў. Гэта аўтаматызаваная IT-сістэма, якая будзе рэгістраваць звесткі грамадзянаў краін, якія не ўваходзяць у еўразвяз, у лічбавым выглядзе пры кожным уездзе і выездзе з вонкавых шэнгенскіх межаў. Сістэма заменіць цяперашнюю ручную пастаноўку штампа ў пашпарце і будзе рэгістраваць імя падарожніка, тып праязнога дакумента, біяметрычныя звесткі, а таксама дату і месца ўезду і выезду з еўразвяза. Персанальныя звесткі ў сістэме будуць захоўвацца 3 гады. Апроч рэгістрацыі ўезду і выезду будуць фіксавацца і адмовы ва ўездзе. Галоўная мэта гэтай сістэмы – узмацненне бяспекі на мяжы і перадухіленне нелегальнай міграцыі. Да канца гэтага года ў Беларусі можа з'явіцца новы электрамабіль «Джылі», а таксама электрычная версія «Белджы X50». Пра гэта на адным з прапагандысцкіх каналаў распавёў генеральны дырэктар «Белджы» Геннадзь Свідзерскі. Паводле яго, прадпрыемства працуе ў двух кірунках, каб прапанаваць беларускім спажыўцам электракары. Акадэмія навук займаецца стварэннем першай партыі электрамабіляў на базе кроссовера X50. Акрамя таго, «Белджы» будзе збіраць і новую мадэль электрамабіля ад «Джылі», што выйдзе сёлета ў Кітаі. Таксама Свідзерскі паведаміў, што доследная партыя айчынных электрамабіляў мусіць з'явіцца сёлета ў снежні, а ўжо ў студзені 2025-га будуць праводзіцца яе выпрабаванні. Пра серыйную вытворчасць электракараў гаворка пакуль не ідзе. Беларусь ды Іран займаюцца рыхтаваннем супольнага камандна-штабнога вучэння, што пройдзе на тэрыторыі Ісламскай Рэспублікі. Пра гэта паведаміў начальнік дэпартаменту міжнароднага вайсковага супрацоўніцтва Мінабароны Валерый Равенка. Цяпер у Тэгеране перабывае беларуская дэлегацыя, што вядзе перамовы наконт месцаў для правядзення вучэнняў. Нядаўна Іран наведваў камандуючы войскамі супрацьпаветранай абароны Беларусі Андрэй Лук'яновіч. З канца ліпеня ў Беларусі на працягу 2 тыдняў была іранская вайсковая дэлегацыя, а сёлета ў траўні беларускія вайскоўцы бралі ўдзел у камандна-штабным вучэнні «Пояс бяспекі 2024», што прайшло ў Тэгеране. Зборы сілаў тэрытарыяльнай абароны распачынаюцца сёння ў Слуцкім раёне. Як паведамляе прэсавая служба Мінабароны, зборы працягнуцца да 13 верасня. У часе іх правядзення запланаваны прыём вайскова-абавязаных, адпрацоўка разгортвання і забеспячэння атрадаў тэрытарыяльнай абароны. Кіраваць зборамі прызначылі старшыню Слуцкага райвыканкаму. Камандна-штабныя вучэнні пачаліся сёння і з ваенна-абавязанымі маскоўскага раёну Менску. Што праўда, ў сталіцы трэнаванні рэзервістаў працягнуцца толькі 2 дні. Адзіны нумар на ўсе званкі ў экстранныя службы. У беларускай сталіцы з'явіцца адзіная дзяжурна-дыспетчарская служба, куды ўвойдуць больш за 20 арганізацыяў. Мэта стварэння новай службы – забяспечыць магчымасць звароту па экстранную дапамогу на адзіны тэлефонны нумар – 112. Паводле рашэння Мінгарвыканкаму, гэта дасць магчымасць аператыўна рэагаваць на пагрозу або ўзнікненне надзвычайнай сітуацыі і эфектыўна ўзаемадзейнічаць усім дзяжурна-дыспетчарскім службам Менску. Паведамленні ад грамадзянаў будуць аналізавацца і ў залежнасці ад праблемы іх накіруюць у падраздзяленні па надзвычайных сітуацыях або пераадрасуюць у адпаведную дыспетчарскую службу сталіцы.
Адразу тры дамы знішчаны агнём падчас пажару ў Капыльскім раёне. Здарэнне адбылося напярэдадні ў вёсцы Выня. Згодна з інфармацыяй МНС, цалкам згарэлі тры дамы для часовага пражывання і шэсць гаспадарчых пабудоваў. Чалавечых ахвяраў, на шчасце, удалося пазбегчы. Цяпер высвятляюць прычыны пажару. У Глушковскім раёне Курскай вобласці знікла пантонная пераправа праз раку Сейм, якую пабудавалі расійскія войскі як альтэрнатыву ўзарваным мастам. Пра гэта паведамляе Радыё Свабода. Спадарожнікавыя здымкі, зробленыя сёння, паказваюць, што раней пабудаваная расійскімі вайскоўцамі пантонная пераправа паміж сёламі Званая і Глушкова ў Курскай вобласці знікла, а за 500 метраў ад яе падымаецца дым. Яшчэ адзін пантонны мост, пабудаваны на ўсход ад Глушкова, на здымку ў аўторак па-ранейшаму ёсць. Раней узгаранне паблізу пераправы заўважылі спадарожнікі сістэмы NASA Firms, якія фіксуюць пажары на зямной паверхні. Расійская армія пачала наладжваць пантонныя пераправы праз раку Сейм пасля таго, як усе тры масты сваімі ударамі знішчылі ЗСУ. Тым часам Уладзімір Зеленскі расказаў, наколькі далёка украінскай арміі ўдалося прасунуцца ў Курскай вобласці. На сегодня наши силы контролируют больше, ніж на сегодняшний день наши силы контролируют больше за 1250 квадратных километров территории ворога и 92 населенные пункты. Гэтак жа вельмі важное пополнение обменного фонду для Украины. У целом, гэтая операция стала наибольшей нашей инвестицией в процесс вызволения украинцев и украинок с российского полону. Верховная Рада Украины, подавляющей большинёй голосов, ухвалила законопроект об забороне працы в Украине религийных организаций, связанных с Россией. Цяпер дзейнасць Украінскай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыярхату ва Украіне забараняецца. Закон набывае моц праз 30 дзён пасля яго прыняцця. Аднак прыходы і суполкі ў ПЦ Маскоўскага патрыярхату будуць мець 9 месяцаў, каб разарваць фармальныя стасункі з расійскаю праваслаўнаю царквой. У Чыкаго стартаваў 49-й з'езд дэмакратычнай партыі ЗША. Кандыдатка на прэзідэнцтва Камала Гэрыс сваю прамову пачала з падзякі дзейнаму кіраўніку Белага дому Джо Байдэну. Джо, дзякуй за ваше гістарычнае лідарства, за тое, што вы ўсё жыццё служылі нашай краіне і за ўсё, што вы будзеце рабіць і надалей. Мы вечна ўдзячныя вам. У сваю чаргу Джо Байден, выступаючы на з'ездзе, запэўніў, што Камала Гэрыс у выпадку перамогі на выбарах ніколі, цытата, «не схіліцца і не саступіць Уладзіміру Пуціну», у адрозненні ад ейнага суперніка, кандыдата ад рэспубліканцаў Доналда Трампа. Патрымаць Гэрыс у Чыкаго прыехалі найвядомейшыя прадстаўнікі дэмакратычнай партыі ЗША. У Баку не засталася і былая дзяржсакратар, і першая ў гісторыі Злучаных Штатаў жанчына кандыдат на прэзідэнта Гілары Клінтан. З'езд дэмакратычнай партыі ў Чыкаго працягнецца да 22 жніўня. У адзін з гэтых дзён Гэрыс мусіць даць афіцыйную згоду на ўдзел у выбарах. Злітак за мільён долараў. Менавіта столькі на біржы цяпер каштуе стандартны залаты злітак вагою 400 тройскіх унцыяў, ці троху болей за 11 кілаграмаў. Коштавы парог у 1 мільён долараў за злітак золата пераадолены ўпершыню ў гісторыі біржавых таргоў. Ад пачатку года каштоўны метал падаражэў на 20%. Рост коштаў правакуюць напружная сітуацыя на блізкім усходзе і чаканне паніжэння адсоткавых ставак у ЗША. На гэтым фоне інвестары аддаюць перавагу надзейным актывам, у прыватнасці золату, якое застаецца падмуркам фінансавых рэзерваў большасці краінаў свету. Не прагуляла ніводнага сету і стала ўладальніцаю трафею. Арына Сабаленка перамагла на буйным турніры жаночай тэніснай асацыяцыі ў амерыканскім Цынцынаці. Беларуска ў фінале спаборніцтваў без асаблівых праблемаў разабралася з гаспадыняй кортаў Джэсікай Пігулай у двух сетах з лікам 6-3, 7-5. Сустрэча працягвалася ўсяго 1 гадзіну і 15 хвілінаў. Адзначу, што ў паўфінале турніру Арына пакінула за бортам першую ракетку свету польку Ігу Швёнтэк. У абноўленым сёння рэйтынгу жаночай тэніснай асацыяцыі Сабаленка ўзнялася на другую пазіцыю. Беларуска выгуляла 15-ты трафей у кар'еры і другі ў сёлетнім сезоне. Перамогаю ў Цынцынаці Сабаленка папоўніла свой банкаўскі рахунак крыху большым на 523 тысячы долараў. І гэта апошняя інфармацыя ў нашым выданні. Калі вы глядзіце нас на Ютубі, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Падрабязная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, ў вечаром эфіры аб'ектыву і праграмы Белсат Зум. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.